Кузьма Чорны. Урывак з апавядання «Маленькая жанчына». Чытае Кудрыцкая Ксенія, вучаніца 7 класа Воленскай сярэдняй школы. Яны ішлі ляснымі сцежкамі і глухімі закуткамі. Ішлі з дзецьмі, меншых неслі на руках. Яны былі маўклівыя. У гэтай маўклівасці было адзінае для ўсіх іх пачуццё, вялікае і наймацнейшае за ўсё, што сталася цяпер у іх жыцці. Гэта была нянавісць, і ёй не было ні канца, ні меры. Найбольш гэта былі жанчыны. Былі маладыя, былі сярэдніх год, былі і старыя. Але ішла сярод іх адна жанчына са сваімі дзецьмі. У гэтай дзяўчыны было ўсё, што было напісана на многіх тварах і жыло ў многіх душах. Гэтай жанчыне было год 12, і ішла яна з 2 дзецьмі. Большаму хлопчыку было год 7, меншай дзяўчынцы год 5. Гэтую дзяўчынку яна разоў 120 спрабавалася паднесці на руках. Было гэта паблізу, раўналежна дарозе з Мінска на Маскву.